І у працяг теми. Одразу два соціально значні об'єкти зараз узводять у Гомелі. Це новий корпус больниці худкої допомоги. Йон об'єднає некілька відділень з самою сучасною технікою. І нова школа з едукаційними ноу-хау. Подробязності у наступному сюжеті. Сьогодні у нас в районі 4 часов детонування і плануємо далі демонтаж опалубки. Так, людей не вистачає на сьогодні, так? Людей на даний момент вистачає, ми знаходимося в графіку. На зверку паперового проекта з офлайн узвядзеннем некалькі хвілін і знову до справы. На гэтай пляцоўцы будаўнікі круглыя суткі узводзяць важны для горада сацыяльны аб'ект корпус бальніцы хуткай медыцынскай дапамогі. Праект рэалізуюць у некалькі этапаў. Спачатку знеслі старыя пабудовы, вырылі катлаван, на чарзе падмурак. Тэхнічна праект не самы просты. Задача правесці новыя інжынерныя камунікацыі, газаправод, цеплатрасу, водаправод і напорныя калектары. І ўсё гэта ў сціснуты тэрмін. Працуюць каля сотні спецыялістаў. Зусім хутка тут вырастуць стены і лесвічныя перакрыцці. Корпус будзе 4-паверховым. На новых плошчах з'явіцца прыёмна-дыягнастычнае аддзяленне. Па суседстве – уралогія, анестэзіялогія і рэанімацыя. Напаўненне – сучасны аперацыйны блок і найноўшая тэхніка. Комп'ютерны тамограф, МРТ, літатриптер. Медицинское оборудование будет поставлено за счет средств местного бюджета и частично за счет средств Министерства здравоохранения, с которым мы плотно работаем. Мотор спецтехники не змаўкае і на будаўнічай пляцоўцы ў Новабеліцы. Тут узводзяць новую школу. Для маладога мікрараёна гэта якраз дарэчы. Праектіроўшчыкі абяцаюць лінгафонныя кабінеты, безбар'ернае асяроддзе і нават кінафоталабараторыю. Праект для рэгіёна унікальны і не менш складаны. З улікам рознай якасці глебаў праектіроўшчыкам прыйшлося зміксаваць лентачны і палевы падмурак. Работы в ближайшее время будут уже организованы так же, как и на больнице скорой медицинской помощи в круглосуточном режиме. Будем добавлять больше людей, чтобы сделать очередной подарок городу. Будаўніцтва новых аб'ектаў у Гомелі плануюць завершыць за некалькі гадоў. Прынасі Вер'янова, Ганна Кавалёва, тэлерадыёкампанія Гомель пры падтрымцы АТН.